скажем так по-чалавечую кажучын ну хрупкіе людзі але якія моцныя духа як для даколы ішлі и ламали гэты лед атеізму напэўна можна было бым много яшчэ сказацца гэта все адбывалася але ў врешт, рэш рэшта касцёлку перадаць якая была радасць для мне было вельмі важна таксама калі я своє семь'ёй наша семья переехаладеського фронтамайц э, в школуапшні клас э, та окурат былаа реформа системи адукації э, э, як э, реформи ніколі не, не завершаюцца іцистигодки проходили на 11годку а в одеку була программа шестстигодки і ну, тамці ми жили на улице горнових

Но, может, поняло, что весьий касцёл влады от але кёл побудаваны пачатку 16 -го годдзя служив сестрым прикам 1908 год э, сюды пішли сестры на саратанки э, і служили людям пасля такой сусветнай войны быў зачинений і

ии как суд вот таким чынам ура чистоверкадачу клапольности это история и на 25 тому почалася описать новая сторонка этой истории сегодня уже адресстав служитьляться екторально это касцёл служит очень не